Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Маім суразмоўцам сёння будзе кіраўнік Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера» Андрэй Казакевич. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добрый день. Ну што ж, у краіне не спыняюцца затрыманні, суды, прысуды. Штодня прыходзіць інфармацыя на гэты конт, і ўжо такое ўражанне, што нават гэта ўсё ператварылася не ў такія, не ў звычайныя, не ў звыклыя для беларусаў рэпрэсіі, а яны сталі ўжо нібыта такім паляваннем на ведзьмакоў. Вот як вы ацэньваеце тое, што зараз адбываецца? Ну, як працяг палітычнага крызісу і нестабільнасці. Відавочна, што ўладам так не ўдаецца стабілізаваць сітуацыю такім чынам, як яны хацелі. Таму вымушаны далей прымяняць рэпрэсіі. Хаця трэба сказаць, што тычыцца прысудаў, то в асноўным гэта старыя справы, якія былі ўзбуджаны яшчэ увосень. Зараз справы, нават калі ўзбуджаюцца, то людзей затрымліваюць не так масава, як гэта было ў мінулым годзе. Але тым не менш, напэўна, улады і спадумаць не маглі, што пройдзе там 7 месяцаў, і яны яшчэ будуць вельмі далёкія ад таго, каб навесці парадак, у іхнім значэнні гэтага слова. Ну, калі вось так лічыць, то сёння, я чытаў, і мы тут таксама абмяркоўвалі 220-й дзень пратэстаў. Але ці можна казаць, што вось 220-й дзень менавіта пратэстаў? Пратэсты яшчэ ёсць? Конечно, яны не параўнальны з тым, што мы мелі восень 2020 года, але застаюцца. І калі нават пратэст, ён не вулічны, то ёсць шмат пратэсту, які праяўляецца праз такую звычайную камунікацыю, праз сродкі масавай інфармацыі, сацыяльныя сеткі і гэтак далей. Відавочна, што уласна пратэсныя настроі яны не спадаюць. Нават калі і ў выніку рэпрэсіі і ціску з боку ўлады людзі уже боятся в большинстве своей выходить на улицу. Тому я бы сказал, что застаецца, и это еще проблема, вельмі актуальна. Кроме того, что натурально ведутся дискуссии про то, что может быть активизация протестной активности, на приватности на 25 сакавіка. А вы чакаете активизации? Цяжка сказаць. Я думаю, што будзе, конечно, актывізацыя, будзе акцыя ў той ці іншай форме. Хаця пры гэтым, конечно, замеры розных даследаванняў паказваюць, што, конечно, рэпрэсіі маюць сваё значэнне, і той інфармацыйны фон, які мы зараз маем, які склаўся апошнім часам, то, конечно, не вельмі спрыяльны для того, каб людзі выходзілі на вуліцу. Але, зноў жа, можна чакаць іншых форм праявы пратэста. Уже зараз кажацца пра тое, што можа больш увагі даваць там размешчанню сімволікі, або сцягоў, ці яшчэ ж-небудзь такое. То есть таке выкарыстоўваць больш бяспечныя формы пратэсту, эканамічныя формы пратэсту і гэтак далей. Тому, напевно, калі коротко адказаць, то так. Я думаю, што, конечно, будзе ўсплёск, але пытанне ягоных маштабаў і формаў. Пра рэпрэсіі я прачытаў у Сергея Дубаўца, пісьменніка, публіцыста, такое меркаванне, што зараз адбываюцца не проста рэпрэсіі, а этнацыд у дачыненні да ўсяго беларускага. Вось вы згодныя з гэтым? Ці проста улады палююць на менавіта сімволіку нацыянальную, бо лічаць яе пратэстам, ці сапраўды адбываецца этнацыд?
Не, я не згодний з такой пастаноўкай пытання, тому што, ну, напрыклад, у дачыненні да беларускай мовы мы наадварот нешта апошнія месяцы нічога кепскага не чулі, і мы не можам сказаць, што, напрыклад, гэта з'яўляецца нейкім такім вот мэтай, да, нейкім аб'ектам для рэпрэсіяў. Ці, скажем, там рэчы звязаныя там з беларускай гісторыяй, ну там вялікае княства літоўскае, ну калі не браць пагоню, так, ось гэты весь наратыў, да, ён таксама зараз пакуль што, ну, не знаходзіцца ў фокусе увагі рэпрэсій. Таму я все-таки такі слова не выкарыстоўваў. Мы маем палітычны крызіс. Улады спрабуюць змагацца з гэтым крызісам шляхам тэрора, але перш за ўсё, конечно, іхнія рэпрэсіі накіраваныя на тых, хто так ці інакш звязаныя з пратэстамі. Гэта удзельнікі пратэстаў, гэта журналісты, якія маглі ўплываць на грамадскую свядомасць, які ўплываюць на грамадскую свядомасць. Гэта людзі, якія каардынуюць чаты, ну, адпаведна, таксама могуць спрыяць мабілізацыі людзей. Ну, в прынцыпе, вот гэта, напэўна, і 90%, может, 95%, на што накіраваны рэпрэсіі. Канкрэтна тут этнічнага складніка ці нават культурнага складніка я не бачу. Яшчэ такі момант, вот улады дэманструюць усімі сродкамі, што перамога за імі. Лукашенко, які раней там ездзіў па розных прадпрыемствах там і ці яшчэ дзе-небудзь, такі зараз ужо спакойна, вальяжна выходзіць на гэтую на лыжню, паказвае, вот як усё нармальна. Гэта такая паказная дэманстрацыя спакою, што вот яны там спакойныя, бо яны ўжо перамаглі, ці ўсё ж такі гэта гульня на публіку і спроба супакоіць сваіх прыхільнікаў? Я думаю, другое. Гульня на публику и справа успокоить. Потому что все, конечно, чакали от моцнага президента, что парадок не быстро будет наведены, да, стабилизация наступит. А это все затягивается без конца. Уже зараз нават выступал разных силовиков и аналитиков, да, при державных. І гэтак далей можна казаць пра тое, што нас чакае цяжкі палітычны год, новыя палітычныя выклікі, звязаныя з пратэстамі, з рэферэндумамі, мясцовымі выбарамі. І то есть замест таго, каб, скажем, сітуацыя была, ну, стабілізавана, ну, все толькі, можа быць, пачынаецца, так? Ну, ці прынамсі пераходзіць на нейкую новую форму. І, конечно, ця дэманстрацыя гэта выключна гульня на публіку, сапраўды, каб проста і сябе, і іншых запэўнасць. Тут яшчэ да перамогі вельмі далёка. Ну, прынамсі, мы не можам, напрыклад, казаць пра тое, што хоць крыху папулярнасць Лукашенка вырасла за апошнія месяцы, да, ці давер к нему да яго вырас. Ну, таму так. Яшчэ такі момант пра гэтую канстытуцыйную рэформу. Вось нарэшце пасля некалькіх гадоў паўтарэння мантры пра тое, што нам патрэбна новая канстытуцыя, дайшлі да таго, што аж стварылі цэлую камісію, якая павінна да канца года нешта ўжо выдаць на гара. Што гэта? Імітацыя дзейнасці? Чаго чакаць? Ну, мне падаецца, што это, в тым ліку, рэакцыя была на агучванне альтэрнатыўнага праекта Канстытуцыі, да? Каб так не спазняцца з гэтым працэсам, але ёсць адчуванне, што, напэўна, праца гэтай камісіі будзе не вельмі хуткая. Нет, натуральна, яна выканае сваю функцыю, і нейкі праект Канстытуцыі мы атрымаем. Не ведаю, там, напрыканцы года ці ўвосень, але не раней. Хаця, напэўна, такіх нейкіх істотных зменаў туды не будзе прапанавана. Прынамсі, вот зараз уже вот відавочна, да, з ВНС, з гэтых сацыялагічных даследаванняў экалома, ну, да якіх трэба ставіцца на это, як такіх спуща прапагандысцкага матэрыялу, выказваннях розных асобаў, ну, уже так задаецца том, што
Всем людям нашим падабаецца Канстытуцыя, ты прынамсі абсалютнай большасці. Менять нічога асабліва не трэба, патрэбна там моцнай прэзідэнцкай улады і всякое такое. Таму, напэўна, не так шмат можна будзе чакаць зменаў, ну, але будуць гэтыя людзі працаваць. Магчыма, некаторыя з іх будуць чыста фармальна там, потому што іхнія кампетэнцыі недалёкія ад канстытуцыйнага права. Але так, нейкі праект мы пабачым. Сапраўды, калі праходзіла гэтае першае пасяджэнне камісіі, то ад спікер Палаты прадстаўнікоў Владзімір Андрейченка заўважыў, што, маўляў, і дзеючая Канстытуцыя яшчэ не вычарпала сваіх не вычарпаная, ён сказаў так, і што, маўляў, калі і патрэбнае нешта новае, то толькі карэкціроўка старога. А калі кажам пра карэкціроўку старога, то вось усе гэтыя спадзяванні на тое, што праз змены ў Канстытуцыю, праз прыняцце новай Канстытуцыі адбудзецца транзіт улады, то цяпер спадзявацца на гэта, думаю, што не варта. Будзем глядзець, якая будзе на самой справе гульня. Але, так, калі, скажем, застаецца аснова та палітычная, якую мы зараз маем, то цяжка сябе уявіць, што гэта ўлада будзе перададзена Александру Лукашенко камусьці іншаму. Это все магчыма, так? Але ён сам шмат разоў казаў, і абсалютна слушна, дарэчы, што даваць яшчэ аднаму чалавеку такія паўнамоцтвы, неабмежаваныя паўнамоцтвы на самой справе, калі адзін чалавек мае всю паўнату і выканаўчую, і заканадаўчую ўладу, і яшчэ пры гэтым прызначае суддзяў практычна ўсіх там, то пра што можна казаць? То есть это сапраўды такая рызыкоўная гульня. Але ще трэба згадаць, што шмат разоў і Лукашенко, і іншыя чыноўнікі казалі пра тое, што ВНС атрымае статус канстытуцыйнага органа. І тут есть таксама свая інтрыга. То есть калі тая мадэль, якая у нас зараз ёсць палітычная, в Канстытуцыі прапісана, яна застаецца, то як туды ўпісаць гэты ВНС, яшчэ зрабіўшы яго вышэйшым канстытуцыйным органам, это значит, што перадаўшы яму значную частку паўнамоцтва. Таму я думаю, што тут яшчэ будзем глядзець. Зараз тренд так, сапраўды на тое, каб нічога не мяняць. І гэта тренд недзе, напэўна, з лістапада мы ўжо можам назіраць. Але не факт, што ў выніку не будуць вымушаны ўлады прыняць нейкае іншае рашэнне, толькі правесці рэформу. Таму што калі нічога не мяняць, то это нельга будзе лічыць нават канстытуцыйнай рэформай. І гэта значыць, што зноў жа увесь палітычны крызіс будзе заганяцца кудысьці вельмі далёка, і не будзе адказу нават такого, слабога на тыя запатрабаванні палітычныя, якія ёсць у сучасным беларускім грамадстве. Таму, то есть гэта сапраўды нічога не вырашыць. А раз нічога не вырашыць, то навошта гэта ўвогуле праводзіць гэты рэферэндум? Вы сказалі пра тое, што ўлады будуць вымушаныя нешта зрабіць, але ад каго будзе ісці найперш гэты прымус? Ад беларусаў, якія будуць сваёй нязгодай з тым, што адбываецца, неяк уздзейнічаць на ўладу? Ці недарэмна ж усплывала гэтая тэма, што канстытуцыйныя рэформы ад Лукашэнкі патрабуюць з Крамля? То есть не пад ціскам Масквы адбудзецца гэта? Я думаю, што і першае і другое, тому што ёсць вялікі запыт з боку беларускага грамадства на тое, каб все-таки адбылася палітычная рэформа, каб адбыўся транзіт улады, і каб все-таки была хоць нейкая ступень дэмакратыі, дэмакратызацыі дапушчана у Беларусі. І много іншых ёсць аспектаў. Таму будзе ціск, і асабліва ён будзе адчувацца ў сувязі з тым, што калі гэты рэферэндум адбудзецца, ён будзе адбывацца разам з мясцовымі выбарамі, то есть чарговай палітычнай кампаніяй.
Ну і другі фактары сапраўды гэта Расія, было шмат сігналаў з боку Кремля, што яна бачыць вырашэнне беларускага палітычнага крызісу перш за ўсё ў констытуцыйнай рэформе. Но для того, каб гэта вырашэнне гэтага крызісу адбылося, гэта мусіць быць менавіта рэформа, а не той, што там вот ставяць там пару артыкулаў дэкларатыўных у першыя раздзелы Канстытуцыі. Таму так, я думаю, што можна чакаць ціску звонку, што тычыцца канстытуцыйнай рэформы. Дарэчы, наконт... Але я бы еще сказал, что и тут и Захад не трэба списывать, потому что я думаю, что зноў жа, калі у выніку всех гэтых палітычных акцый не будзе нават, прынамсі, нейкіх крокаў по тым, каб деэскалировать ситуацию, каб правесці рэформу палітычную, да, и пачаць шукаць нейкі нацыянальны дыялог, то как-то палепшыць стасункі з Захадам таксама не атрымаецца. А ёсць яшчэ спадзяванні ў Мінска палепшыць стасункі з Захадам, ужо вучаным вопытам і 10-го года, і папярэдніх гадоў. Зараз так лёгка атрымаецца? Ну вот не атрымаецца так лёгка, потому что эканамічная ситуация складаная, и все гэты рэпрэсіі і тэрор, так, ён толькі адпужвае бізнес і замежны, і ўнутраны, то есть нацыянальны, ад таго, каб неяк укладацца. Акрамя гэтага, сітуацыя абсалютна іншая з пункту гледжання знешняй палітыкі. Зараз не толькі існуе крызіс стасункаў з Захадам, што, в прынцыпе, заўсёды было, але, напрыклад, дастаткова такія, непэўныя стасункі з Украінай. Ёсць все-таки праблемныя стасункі з Расіяй, адназначнай падтрымкі як такой фінансавай няма, і зараз это не тое, як, напрыклад, было там у 2011 годзе, калі Расія запускала свой проект еўразійскай інтэграцыі, ці гэта там не 97-96 год, калі был запуск саюзнай дзяржавы, і тады Расія могла інвеставаць там у Беларусі велізарныя грошы. Зараз все значна больш складана на гэтым контуры. І ў беларускім грамадстве все абсолютно не так, як было раней. Мы зараз уже добра ведаем, што няма Лукашенко большасці, нават блізка блізкіх нейкіх лічбаў, да, ягонай падтрымкі. Яго вельмі моцны антырэйтынг. Многія людзі не лічаць яго прэзідэнтам, адпаведна ставяць пад пытанне ягоную легітымнасць, што выліваецца і ў такія пратэсныя акцыі, і розныя формы пратэста, да, не толькі вулічныя. Таму не, зараз гэта будзе ў разы складаней. Дарэчы, яшчэ адзін метад, мне здаецца, нейкім чынам змагацца з пратэснымі настроямі, можа я памыляюся. Сёння адбылася чарговая нарада, прысвечаная IT-галіне, і там было даручана ураду максімальна выкарыстоўваць вопыт Китая. Я цытую: для пабудавання ў Беларусі лічбавага грамадства. Такая китаизация Беларусі. Але что такое по Китаю лічбавае грамадства? Гэта так званая сістэма сацыяльнага даверу, калі пэўныя балы налічваюцца людзям за такі рэйтынг, за розныя там іх дзеянні, за ўсё. Пэўныя балы налічваюцца. Атрымліваецца, што ў нашай беларускай сістэме, калі яна будзе рэчаіснасці дакладней, калі гэта сістэма будзе ўведзеная, найвышшыя балы будуць атрымліваць ябацькі так званыя, і тыя, хто цалкам падтрымлівае Лукашенку і яго ўладу, а астатнія будуць на самым нізкім, і адпаведна усе гэтыя прэферэнцыі, якія прадугледжаныя, іх ніякім чынам не будуць закранаць, то есть яны сходзяць на такі
нізшыя ступені прыступкі сацыяльнай лесвіцы. Наколькі такое спрацуе ў нас? Я думаю, абсолютно не спрацуе. Гэта такая мара, якую уже давно многія ва ўладзе агучваюць. Але тут якая праблема? Кітай гэта там больш за мільярд насельніцтва, самадастатковая краіна з вялікай магчымасцю даваць нейкія магчымасці унутры краіны для людзей, магчымасцямі контроля за грамадствам і гэтак далей. За інфармацыйным полем, напрыклад, контроля, то які непараўнальны з тым, што ёсць у Беларусі, што, в принципе, можа быць нават у Беларусі. Потому что, зноў жа, краіна маленькая, ресурсы недастатковыя, і калі пачаць уводзіць такія рэйтынгі, то боюсь я, што просто многія, як это ввогуле неяк звязвацца з беларускай дзяржавай будзе яшчэ менш матываў у людзей. Я кажу, калі, можа быць, не проста з'язджаць, то там, скажем, ходзіць ад падаткаў, нейкім чынам сабатаваць увогуле дзяржаўныя ініцыятывы. І, в прынцыпе, мне падаецца, што ўвядзенне, спроба ўвесці такую сістэму, яна будзе вельмі непапулярная. То есть это будзе яшчэ адзін фактор раздражнення для грамадства і росту пратэсных настрояў. Таму што падтрымаць такую палітыку, в лепшым выпадку змогуць там, или захочуць 20, можа быць, 30%. Тыя, хто неяк звязаны з дзяржаўнай прадпрыемствамі, з дзяржаўнай службай, всякімі такімі рэчамі. Для ўсіх астатніх это будзе выглядаць вельмі падазрона. І баюся, што гэта можа выклікаць яшчэ адзін значны сплёск, таму што в адрозненне там нават ад вынікаў выбараў, які і так уже прывялі да сур'ёзнага палітычнага крызісу. Увядзенне такой сістэмы будзе значыць істотныя наступствы для ўсіх людзей. І не факт, што людзі так проста будуць маўчаць. Маўчаць-то, можа, і не будуць, але зацісканне гаек і я не ведаю, яшчэ большая сварка з замежнымі партнёрамі, з іншымі краінамі працягваецца. Узяць тую ж самую Польшу. І скандал дыпламатычны з пасламі, консуламі, амбасадарамі, і зараз вось з палякамі на Берасцейшчыне, школы закрываюцца, пішуць польскамоўныя і гэтак далей. Што так сцапіліся з Польшай? Гэта для меня загадка. Там здесь еще зразумела, вся перадгісторыя, што палякі заўсёды разглядаліся, польская меншасць, як нейкі анклаў нелаяльны, як нейкая непадкантрольная структура. Згадаем 2005 год, калі ціск на польскую супольнасць пачаўся. Зноў жа, это было перад выбарамі тады, 6-го года. І таму, што палякі разглядаліся як некалькі канал фінансавання замежнага, я маю на ўвазе польская супольнасць, як такія структуры, якія не знаходзяцца пад кантролем, якія ідэалагічна нелаяльныя, якія там прасоўваюць зусім іншыя каштоўнасці, і гэтак далей. Хаця, конечно, улічваючы все, што адбываецца ў Беларусі і по всім периметру беларускай мяжы, неяк это уже зусім глупо выглядае, яшчэ і спроба абвастрыць стасункі з Польшай. Таму што нічога добрага для сябе ўлады ад гэтага не атрымаюць. Натуральна, што стасункі і так былі кепскія. Мы ведаем, што Польша падтрымлівае многія ініцыятывы грамадскія, медыйныя і гэтак далей. Зараз яны, значыць, будуць яшчэ больш падтрымліваць. Я думаю, што зусім няма падставы меркаваць, што такія захады, іх гульня на абвастрэнне, яна зможа неяк зменшыць некую цягнутасць Польши, еўрапейскага звязу у тое, што адбываецца у Беларусі.
Ну, пазіцыі, да, зараз былі б улады, каб ініцыяваць открываць яшчэ адзін фронт, так бы мовіць, да, ці там некалі не фронт, то такі рубеж новы супрацьстаяння. Яшчэ адзін момант, гэта такое некае незразумелае, нечаканае шавяленне на глебе партыйнага будаўніцтва. Раптам ні з таго, ні з сяго. І Белая Русь ужо сур'ёзна заявіла пра тое, што там ледзь не ў партыю ператвараецца. Як яна там партыя народнага адзінства. І Воскресенскі заявіў пра сваю партыю, і Ланкін былы там са штаба Цэпкалы пра сваю партыю, і Дмітрыеў таксама ўжо партыю сабраўся ствараць, і прарасійская партыя «Саюз», што мяне асабліва здзівіла, бо самае ж галоўнае тут на расійскім накірунку гэта Лукашенко заўсёды быў, а тут нейкая сіла яшчэ, якую нават не разагналі, сабраўся з'езд устаноўчай партыі. Што гэта? Да чаго гэта? Ну, паглядзім, ці зарэгіструюць яшчэ усе гэтыя партыі. Я б яшчэ дадаў, што ёсць жа ідэя, прынамсі, пакуль што вітае, запускать партию вместе разом, да, прихильниками Бабарыки. Ну, відавочна, что связано это с тем, что система выборов может быть змененная в Беларуси и может быть змененная уже на этих мясцовых выборах. Ну, наприклад, в зв'язку з тим, що зараз великі протестні настрої, то треба неяк обмежовувати людей. Так? І один з таких варіантів, наприклад, не допускати самовилучення, яке б вилучення було тільки від зареєстрованих партій. І, відповідно, зареєстрованими будуть тільки лояльні партії, ну і таким чином буде відбуватися некая новая політична інституціалізація, так, створення нових політичних інститутів в Білорусі. Ну і, конечно, партії завсёды називалися, і оживлення партійного життя завсёды називалися як один з елементів з цієї політичної реформи, да, конституційної політичної реформи, транзиту влади. Ось, ну, напевно, по одной из версий мусить отбудоваться партии, які покрывали весь спектр політичний белорусский. То есть вот вам пророссийская некая, вот вам там некая либеральная партия, ну, в смысле, вот там с этого какого-нибудь Ланкина там, Чикаго, вот, некая демократичная, может быть. Ну и вот такой спектр. Ну, десь, коли там згадать більш ранню історію, то і Конопадська заявляла там про національно-демократичний проєкт. Да? Ну і, напевно, вот таким чином могло бути сформоване таке новое політичне поле. Ну, центральне місце, конечно, я думаю, влади бачать за вот партію народного адзінства, яка там мела там, кажучи, 67% голосов, а остатние там отрымливали там недзе там каких-нибудь 7, там 10, вот не так с этим гуляться. Ну, есть же еще там коммунистичные партии, некоторые інші. Вот, ну, але вот буде цікаво, вельмі цікаво, я думаю, в гэтым сезоне паглядзець, што з гэтага атрымаецца. Потому что это все-таки значит все одно мобилизацию частки населения, все одно политизацию людей. Так ці інакш гэта так тое, чым беларускія ўлады ніколі не займаліся і да чаго заўсёды ставіцца падазрона, тому што ўзровень даверу унутры сістэмы ён вельмі нізкі, да, і мы нават не можам казаць, што ёсць там давер, вот скажем там, да, до Дмитриева, там, да, якому дозволить ствараць партию, потом еще пропускать его там мясцовый совет. Ці там давер там до гэтай вот пророссийской партии «Союз». Я боюсь, что нават доверу няма до Белой Руси и до таких самых ближайших, скажем так, політичных особаў, якія ёсць вакол Александра Лукашенко. И вот наважиться на такую серйозну політичну реформу, можна сказати, навіть революцію, ну, буде складно.
Ну, але гэта, конечно, вельмі цікавы сюжэт, трэба за ім так уважліва назіраць. Але ўсё гэта калі і будзе, то будзе бліжэй да восені, да мясцовых выбараў. Мы заўсёды казалі пра тое раней, што мясцовыя выбары яны для беларускага грамадства самыя нецікавыя. Тут уже размовы прайшлі, што вельмі так вот беларусы могуць зацікавіцца мясцовымі выбарамі і пайсці на іх і будуць у іх удзельнічаць. Але удзельнічаць давядзецца па старых правілах, па якіх яшчэ і выбары 2020 года праходзілі і папярэднія. Як это ўспрымецца грамадствам? Ну вот правила нібыта старыя, але новыя умовы. Так, боюсь, что уже, конечно, такими спокойными мясцовыя выборы, як яны былі да гэтага, не будуць. Потому что, ну, як люди реагуюць, цяжка сказаць, потому что у нас все равно еще чакаюць пэўныя новации, я думаю, в партыйным законодаўстве, может быть, у выбарчым, хотя, ну, нібыта і нельга рабіць такія змены, но але все одно могуць рабіцца, калі не прямыя, то скосныя, там, можа, праз цэнтральны выбарчы, праз некія механізмы. І ну, відавочна, што да, мы можем атрымаць вялікую такую мобілізацыю людзей на тое, каб прыняць удзел у выбарах, ну і сарваць сцэнар улады. Потому что, ну, мне, напрыклад, вот цяжка себе уявіць, якім чынам там у Менску, там Белая Русь, там ці ўвогуле праўладныя кандидаты могуць атрымаць большасць. Ну, то есть это абсолютно нереально. Нават калі праводзіць там, ну, скажем так, памяркоўныя фальсификации, да, і памяркоўны ціск там на выбарчы працэс. А калі рабіць гэта так, як это было на выбарах 2020 года, ну, то зноў жа рызыка. І, конечно, тут может быть, ну, то есть может непредказальная ситуация разгортываться. Ну, альбо может быть, конечно, массовый бойкот людей и не удел в выборах. Ну, поглядим. Але, конечно, это, напевно, будет самая цікавая мясцовая кампания у сучасной истории Беларуси. Ну что ж, на заканчэнне хацелася б у вас запытацца, як у аднаго з асноўных арганізатараў міжнароднага кангрэсу даследчыкаў Беларусі ўсё ж таки адбудзецца сёлета кангрэс. Як ідзе падрыхтоўка? Ну, мы рыхтуем. Шмат, конечно, ёсць новых выклікаў, ну, перш за ўсё звязаны з пандэміяй. Вось, але так, мы все-таки сыходзім з таго, што не менш за 500 даследчиков все-таки приедуць. Вот у гэтым годзе мы плануем рабіць у Коўна 1-3 кастрычніка. Ну і нарэшце, вот, пасля перапынку, бо ў 2020 годзе не атрымалася арганізаваць кангрэс у Менску, ну, по зразумелым прычынам. Вот, ну, зноў збярэцца вялікая колькасць даследчыкаў для того, каб абмеркаваць, ну, розныя аспекты таго, што адбываецца ў Беларусі. Ну, тым больш, што, конечно, за апошнія, ну, тады ўжо будзе 2 гады адбылося столькі ўсяго, што ёсць што абмеркаваць. Ну да, спадзяюся, як і мясцовыя выбары будуць найцікавейшыя сёлета за ўсю найноўшую гісторыю Беларусі, так глядзіш, і кангрэс даследчыкаў Беларусі можа быць найцікавейшы, бо сапраўды тэмаў для даследавання беларусы асабліва у 2020 годзе і зараз працягваюць даваць вельмі шмат. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў Андрэй Казакевіч, кіраўнік Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера». Зміцер Лукашук быў з вамі ў сумесным праекце Еўрарады Е-прамовы. Шчасліва.